Вітанне, сябры, гэта праграма «Мова на нова», курсы беларускай мовы для беларусаў. Наша сённяшняя госця – гэта жонка палітыка і палітвязня Міколы Статкевіча, Марына Адамович. Вітаю, спадарня Марына. Вітанне. Вы выкладаеце ў Фейсбуку кавалак лістоў Міколы Статкевіча па-беларуску. Так. Ён гаворыць па-беларуску. Што для яго ўвогуле беларуская мова? Ну, для нас это натуральная мова, наша хатняя мова, наша родная мова. Мы паміж сабой карыстаемся толькі беларускай. Гэта некая прынцыповая для яго пазіцыя? Я думаю, натуральная. Я думаю, просто натуральная позиция. Паміж собой я думать про яго не могу на іншай мове. Калі мяне раней некалі показали, там, пишите по-расейску, больше людей прочитаю, я кажу, я не могу про яго думать по-расейску. Бываюць такі аргумент. Спадарня Марына, но у кожнага беларуса свая беларуская мова, Так. ёсць нейкі слоўцы рэгіянальны. Напрыклад, Так. у нас у вёсцы пад Слуцкам казалі грас. Это вілкі, якімі сена на воз кладуць. Ага. Вось у вас і у Міколы ці ёсць нейкія такія слоўцы, ці любімыя, ці там з дзяцінства щось такое адметнае? Ну, якби, напевно, вот таких вот вельми виразних, які б я узгадала, зараз не одразу пригадаєш, але от що він робить завсюди? Він мене незмінно поправляє, коли я кажу лопата. Він одразу каже ридльовка. Ну, дзеля справядлівасці можна сказаць, што ў беларускай мове ёсць тры словы. Лапата – гэта на чым хлеб у печ сажаюць, рыдлёўка – гэта чым капаюць, а шуфель – гэта чым там падграбаюць нешта, такой снег ці гной, напрыклад. Спадар Мікола ўжо не першы раз пры гэтай уладзе, скажам так, за кратамі. Так. Вось калі браць прапорцыі, колькі год вы разам і колькі часу з гэтага ён ужо правёў за кратамі ў турме? Ну, вы ведаеце, я магу вам сказаць адразу, што пачынаючы ад 99 года ён правёў за кратамі ўжо дакладна болей за 80,5 год, калі ўлічваць у тым ліку і суткі. Вось і лічыце. То бок можна сказаць, што трэцюю частку часу, што вы разам ён за Ну, кратамі. якби не тое, што мы разам, а тое, што мы знаёмыя, будзем гаварыць так. Спадарня Марына, ну вось вот это стрыжань, который ёсць у Мікалая Статкевіча, чытаючы ягоную біяграфію, у мяне ўражанне, што гэта генетычная рэч, бо ён мае шляхецкія карані, і ён мае таксама рэпрэсаваных людзей у сваім радаводзе. Давайте пра гэта, можа, скажам. Мікалай, напрыклад, вельмі ганарыцца, што Петрапаўлаўскі сабор у Мінску фундаваў яго далёкі продак, прамы продак. Гэта самы стары будынак у сённяшнім Менску. Так. Вядома, што герб ёсць у яго нагароду, так? Так, касцеша. І вот, дарэчы, раней на гэтым саборы вісела шыльдачка, на якой быў пазначаны галоўны фундатар, да? А цяпер эту шыльдачку перанеслі вот так вот назад за алтарную частку, і там у алфавітным парадку пералічылі ўсіх мажлівых і немажлівых фундатараў, і Стацкевіч, Богдан Стацкевіч апынуўся недзе па алфавіту у самом низе вот этого списка. Хто з ягоных продкаў быў рэпрэсаваны і за што? Ну, самый свежий прыклад, это, ну як свежий прыклад, вядомы нам прыклад, это яго родны дзядуля па маці, чыім імем ён падпісваў свае першыя працы по грунтаванню неабходнасці стварэння беларускага войска. Это яго родны дзядуля Сымон Гарабец. Это было пры савецкай уладзе? Это было ў 37 годзе. Вот ён быў расстраляны пад Слуцкам. Спадарня Марына, гэта нас вітае ваш сабачка, пра якога вы часта пішаце ў Фейсбуку, што ён вам тут пагрыз, з'еў, усё, што можна. Як яго завуць, як ён у вас з'явіўся, такі гарэзлівы? Это собаченьку выкинули, будем говорить, вот там на пачатку нашей вуліцы. Яго просто пакінули ноччу под дождем, привязаўшы нейкай там вяроўкай да слупа. А сын мой ішоў з працы, вот вон трычыць гэты слупок. І якраз яго ўбачыў. Ну што рабіць? Мы спачатку там зрабілі яму там навесік, настільчак, пакармілі, думалі, можа, хто просто там запіў, даруйце. Там алкаголікі якія. Так ён у вас і застаўся, ну вот яно у нас і засталося, это шчасцішка. Вот яно. Мы назвалі яго боем, маючы на ўвазе мальчык, а ён успрыняў абсалютна літаральна, як бачыце. Так, ну, пакуль бой хвалюецца, мы перарываемся на моўную хвілінку, а пасля працягнем размову з Марынай Адамович. Сёння ў рубрыцы «Дзіцячая замова» раскажу вам некалькі моўных цікавінак. Магчыма, новае для вас слова «спакваля». Што яно значыць? Паціху, памалу, павольна. Я глядзеў перадачы «Мова на нова» на Белсаце і спакваля вучыўся размаўляць па-беларуску. Калі мы чытаем кнігу, што мы робім са старонкамі? Па-руску вы бы сказалі «лістаем». Па-беларуску можна сказаць «гартаем» альбо «перагортваем». Ну і, канечне, трэба памятаць пра тое, што далёка не кожную старонку ў жыцці можна перагарнуць. Кожны раз, калі мы чытаем навіны пра карупцыю, мы бачым інфармацыю пра людзей, якія даюць альбо бяруць што? Хабар.
А як мы скажем про чалавека, які бярэ хабар, хабарнік? Спадарня Марына, што будзем рабіць з беларускай мовай у новай Беларусі? Ну, я думаю, што адпаведна назве і сама назве краіны. Беларуская мова мусіць быць дзяржаўнай і беларуская мова мусіць быць абавязковай для чыноўнікаў высокага рангу найперш. Колькі дамо часу ім, каб яны вывучылі беларускую мову? Ці яны назаўтра яе ўспомняць? Я думаю, што насамрэч я б не стала там пужаць людзей зараз там нейкімі тэрмінамі і графікамі. Я думаю, што пры створаных умовах людзі вспомняць. Спадарня Марына, вас часта ў прэсе прадстаўляюць проста жонка палітвязня Мікалая Статкевіча. Пра вас амаль немагчыма інфармацыю ў інтэрнэце знайсці. Я нашоў, што вы, напрыклад, лекар, праўда? І я так разумею, што вы вось тут у Лошыцы і дзяцінства ваше прайшло, што вы там не з Пухавіцкага раёна, умоўна кажучы. Пару словаў пра сябе. Ну, я так, у мяне медычная адукацыя, я доўгія гады працавала выкладчыкам у медычным універсітэце, я эпідэміолог па першай сваёй адукацыі, па другой сваёй адукацыі. Я закончыла яшчэ юрыдычны факультэт БДУ і, адпаведна, маю яшчэ юрыдычную адукацыю. Цяжкія гады свайго жыцця мне прыйшлося займацца праваабарончай дзейнасцю. Я правильна разумею, што вот зараз падчас пандэміі якраз эпідэміёлагі выйшлі на пярэдні фронт? Безумоўна. Яны ніколі за яго не сыходзілі, проста больш ці менш, скажам, это становіцца заўважным толькі ў часы вот такіх вот крытычных катаклізмаў, я б сказала. Правильна разумею, што Лошыца, дзе мы зараз з вамі гаворым, гэта проста ваш родны дом з дзяцінства? Так, я тут вырасла, я памятаю Лошыцу абсалютна іншай, я памятаю багата старых дрэў і задзічэлыя абсалютна куткі этого парка і сады, якія былі ахоўваліся не толькі сабакамі, але і шчыльнымі зараснікамі глогу. Вось шмат таямнічых вугельчыкаў, вельмі шмат птушак, вельмі шмат вавёрак. Все это ў парку было. Што засталося тут з вашего дзяцінства? Бо цяпер Лошыца абступленая такімі камяніцамі, такімі сучаснымі ўжо гарадскімі дамамі. Ці ёсць нешта ўспаміны з дзяцінства? Ну, тут кожны кавалачак, абсалютна кожнае месца тут успаміна. Вот тут, напрыклад, была сажалка. На гэтым месцы? Мы з вами стаім, тут была сажалка. Она уже была, конечно, такая подзабалочаная ў маім дзяцінстве. А вот эти вот прыгожыя схілы амфітэатра былі таксама амфітэатрам, але это былі маленькія, такія гародчыкі мясцовых жыхароў, так бы мовіць. Ну, напрыклад, вот у этой вот знакамітым старым млыне там жылі людзі. На маёй яшчэ памяці яго тут жылі завялі да людзі. ручкі за апошнія тут колькі гадоў? Ну так, гадоў 30, я думаю, да. Можа, нават, да, 30-40 год. Спадарня Марына, Міколу Статкевіча многія ведаюць выключна як палітыка, як такога моцнага грамадскага дзеяча. Тым часам ён навуковец. Это чалавек з навуковай ступенню. Вы мне калісьці тлумачылі, у якой ён галіне, але паколькі я гуманітар, яшчэ раз кажу, не разабраўся. Можаце нашым гледачам коротка патлумачыць, чым Мікола Статкевіч займаўся як навуковец? Ну, ён вывучаў найперш чалавека-машыннае ўзаемадачыненне, ён вывучаў тэорыю сістэм і вот это вот взаимодействие в системе человек-машина. На той час это была абсолютно уникальная, скажем так, галіна. Мабыць, ён быў там адным з першых, хто займаўся распрацоўкай таго, што называецца эрганоміка, кіраванне, чалавека-машыннае дачыненне і так далей. Дзесьці ўжо ў 2005-2007, здаецца, годзе украінскія навукоўцы прапаноўвалі яму вярнуцца да яго дысертацыі, абараніць яе ў Украіне. Калі чытаеш навіны, ўражанне, што мы проста ва ўмовах вайны жывем. Вашыя і спадара Міколы прагнозы, калі ўся гэтая ліхаманка скончыцца? Ну, Мікалай піша пра гэта нават ва ўмовах браку інфармацыі, што вот гэтыя змены абсалютна незваротныя, што немажліва заставацца доўга ва ўладзе, калі адсутнічае ўнутраная легітымнасць, да, ўнутры краіны. І ён вельмі спадзяецца, што это ненадоўга, скажем так. Ненадоўга. Я таксама на это спадзяюся, як вы разумееце. І я таксама на это спадзяюся, спадарня Марына. Зараз у нас будзе моўная хвілінка, пасля мы зноў пагаворым з Марынай Адамович. Сёння хацела б сказаць некалькі словаў пра тое, што не зусім прынята абмяркоўваць у прыстойным грамадстве, а менавіта пра лаянку. Хоць мы і стараемся пазбягаць лаянкавых словаў у публічных месцах, але часам мы ўсё ж такі прыбягаем да іх. Але, безумоўна, кожны з нас іх добра ведае. Адкуль жа ўзялася лаянка, і ці ўсе народы яе маюць? Так, сапраўды, лаянка вядомая ўсім народам яшчэ здаўна, і беларусы не выключэнне. Ёсць меркаванне, што лаянкавыя словы былі адны з першых у арсенале чалавека. Прычым яны выконвалі рытуальную культавую функцыю і шырока ўжываліся ў сельскагаспадарчых і вясельных абрадах, звязаных з плоднасцю.
Бытуе думка, што так званыя мацерныя словы маюць татарскае паходжанне і звязаны з мангола-татарскім нашэсцем. Аднак зусім нядаўна навукоўцы абверглі гэтую гіпотэзу, бо знайшлі гэтыя мацерныя словы ў берасцяных граматах 12-13 стагоддзя. І нават яшчэ раней у Полацкай Сафіі надпіс на камені 11 стагоддзя. Такім чынам, так званыя мацерныя трыяды, слова на х, на п і на я, хутчэй за ўсё маюць індаеўрапейскае або праславянскае паходжанне. Ну а паколькі ў нас перадача 12+, то зараз мы не будзем паглыбляцца ў гэтую тэму. Вы можаце больш дэтальна знайсці яе ў нашым раздзеле «Лаянка» на сайце movananova.by. Аднак ёсць і больш мяккая лексіка. Гэта разнастайныя абразлівыя словы і выразы. І калі мацернымі словамі звычайна карысталіся мужчыны, то зброяй жанчын часцей за ўсё былі абразы. І такіх многа ў нашай мове. Гэта маглі быць, напрыклад, назвы жывёл, якія выкарыстоўваліся як мянушкі людзей. Гад, гадаўка, свіння, карова, рапуха. Або нейкія іншыя словы ў пераносным значэнні. Як дуб або бот у значэнні дурны чалавек, або скула пра сквапнага або надакучлівага чалавека. У народнай мове шмат словаў утворана пры дапамозе розных ацэначных суфіксаў. Напрыклад, абалдуй, папсуй, той, хто ўсё псуе, або смярдзюх, афэлак і нават бабздыр. Бабздыр – гэта той, хто вельмі любіць жанчын. Ну і, канешне ж, маем шмат пазычак у гэтай сфере. Ну, напрыклад, грецкая ідыёт. Дарэчы, грекі так называлі чалавека, які не разбіраецца ў палітыцы. Напрыклад, габрэйская шэйгец, польская курва або цюркская бусурманін. Для большай выразнасці эмоцый нават ужываюць цэлыя словазлучэнні. Напрыклад, жаба разлезла, жабін клунак, лысы чорт або ёлупень стары. Лічыцца таксама, што чыста жаночай зброі былі і праклёны. Прычым у беларускім фальклоры неверагодная колькасць такіх выслоўяў. Жанчыны казалі: «Трасца табе ў бок, каб табе кукнула, каб ты ў полі каменем сеў, каб цябе ў чыстым полі дзвярыма зашчыміла». Спадарня Марына, які вы можете даць парады тым, хто вельмі хоча размаўляць па-беларуску, але не ведае, як пачаць? Ну, мне здаецца, проста не саромецца, проста пачаць. Проста пачаць. Можна нават проста дамовіцца з сябрамі, пачаць у нейкім вузкім коле людзей, перад якімі не сорамна, але проста не саромецца і пачаць. Спадарня Марына, вы стала гаворыце па-беларуску, бывае такое, што вы некае новае слаўцо даведаецеся, якое раней вам не сустракалася? Ну, бывае, безумоўна, так вот сходу і не ўзгадаеш, але ну, вот у свой час мяне неяк просто такім цяплом атуліла слова «віташок», якое ўзгадала моя мама са свайго дзяцінства, так называлі месячак. Я так разумею, месячак на сходах, віташок. Ёсць тры словы: маладзік, потым поўня, калі месяц поўны, і віташок — это калі ён сыходзіць уже, так? Вот месяц на сходах, я так разумею. Тры фазы Ну, можна так будем назваць. говорить так. Так, і апошняе, паколькі наша задача вучыць людзей беларускай мове без памылак, давайте, можа, накідаем нейкіх словаў, якія вот рубрика не так, як па-руску, так? Вот якія адметныя беларускія словы зараз мы раскажам нашим гледачам. Ну, вон туды вон паглядзіце, калі ласка, што там у нас такое? Дзьмухаўцы, правильно? Так. Адсюль уже можа не вельмі добра бачна. Вось тое, што па-руску называецца адуванчык, па-беларуску называецца дзьмухавец. Бо мы што робім на яго? Мы на яго дзьмем. Прыблізна так. Таму і дзьмухавец. Улецку тут будуць валошкі. Падмурак. Ад колішняга млына, так, які сярод якога мы тут стаім. Падмуркі колішняга млына, сапраўды. Ну і вон, ну вот паглядзіце вот сюды, ланцуг. Так. Ланцугі бываюць вот такія, абсалютна фізічныя, і бываюць ланцугі неабыякавых людзей, неабыякавых беларусаў. Ну я бы яшчэ сказаў, што тут вакол нас валяецца цэгла. А, да. Таму мы блізка да сцен не падыходзім, просто каб наступны выпуск перадачы было каму весці. Адбыўся. Так, я нават ведаю, што часам беларускамоўныя людзі нават па-руску кажуць: «Дай мне кирпич, вот она лежит». Вот, так что запомните, цэгла ў беларускай мове яна, жаночага роду. Сябры, нашай сённяшняй госцю была Марына Адамович. Дзякую за гутарку. Дзякую вам, Глеб. Да сустрэчы. Всего добрага.